Жанчына ў апошні момант выратавала ўнука. Што прынясе Беларусі супермагутная кліматычная з'ява і якім будзе надвор'е заўтра? Махляры масава нажываюцца на даверлівых беларусах. У Віцебску працягваюць ліквідаваць наступствы непагадзі. Агрэсіўны закаханы разнёс некалькі гандлёвых пунктаў, а на радзінец Бабруйску пайшоў ваяваць супраць украінцаў. Дадому ж вярнуліся толькі жэтон з вайсковай карткаю. Вітаю, Уладзіслаў Корсак, у студыі лайк, падпіска, калі бяспечна. Пачынаем праграму «Белсат онлайн». Жах у Шклоўскім раёне. На пажары загінулі муж і жонка. Жанчына ў апошні момант паспела выратаваць свайго двухгадовага ўнука. Трагедыя адбылася гэтую ноччу у аграгарадку Стараселля. Па прыбыцці на выклік датычны загарання жылога дому ратавальнікі знайшлі на месцы пажару целы 58-гадовага мужчыны і 47-гадовай жанчыны. Суседка кажа, што заўважыла дым і пабачыла гаспадыню дому каля разбітага вакна. Тая праз шыбу паспела перадаць ёй свайго двухгадовага ўнука, пасля чаго знікла ў вагні. Хлопчык дастаўлены ў рэанімацыю. Медыкі аказваюць яму неабходную дапамогу. Эксперты высвятляюць прычыну пажару. Трагічнае ДТЗ у Будакашалёўскім раёне. Каля паловы на 6-ю раніцы ў вёсцы Уза 42-гадовы кіроўца Ауді не справіўся з кіраваннем. Аўтамабіль занесла, пасля чаго ён урэзаўся ў бетонную агароджу. Ад атрыманых траўмаў мужчына загінуў на месцы. Ягоны 34-гадовы пасажыр атрымаў траўмы рознай ступені цяжкасці і дастаўлены ў лякарню. Абставіны і прычыны здарэння высвятляюць. За апошнія сотні міліцыянты атрымалі каля 400 паведамленняў пра званкі тэлефонных махляроў. Зарэгістраваныя 32 адпаведныя злачынствы. Большасць з іх удалося перадухіліць. У частцы выпадкаў людзі самі зразумелі, што кантактуюць з ашуканцамі. Часцей за ўсё беларусаў спрабуюць падмануць званкамі ад нібыта службовых асобаў. Далей ідуць закупы тавараў у інтэрнэце, арэнда жытла, крадзяжы з выкарыстаннем соцсетак, вымагальніцтва і гандаль на фінансавых біржах. Міліцыянты таксама справаздачацца, што ініцыявалі блакаванне 5 фішынгавых інтэрнэт-рэсурсаў. Гэта былі падробленыя гандлёвыя пляцоўкі, банкі або сервісы, што практычна немагчыма адрозніць ад сапраўдных. Таксама затрымалі 4 кур'ераў, якія працавалі ў інтарэсах махляроў, сярод іх адзін замежнік. У кур'ераў сканфіскавалі каля 200 000 рублёў. Заблакавалі магчымасць здзяйснення плацяжоў для 73 замежных рэквізітаў, якія выкарыстоўваюць махляры на 88 рахунках, прыпынілі расходныя аперацыі. У Віцебску працягваюць ліквідаваць наступствы грунтовага абвалу каля шматпавярховіку на вуліцы Шрадара. Пасля надзвычайнага здарэння жыхароў дому часова адсялілі. Паводле МНС, падмурак будынку не пашкоджаны, пагрозы яго ўстойлівасці няма. Плошча катлавану, што ўтварыўся пасля абвалу, склала каля 100 квадратных метраў. На месцы працуюць ратавальнікі і камунальныя службы. Катлаван засыпаюць мінералізаваным грунтам і пяском, усталёўваюць жалезабетонныя пліты, пракладаюць каналізацыйную трубу і праводзяць іншыя аднаўленчыя працы. У горадні мужчына надумаў памірыцца з каханай, але нешта пайшло не так. 45-гадовы гараджанін накіроўваўся да сваёй сужыцелькі, якая працуе ў садавінна-агароднінным павільёне. Па дарозе ён захацеў купіць ёй букет, але плаціць за кветкі не збіраўся. Мужчына заявіў прадавачцы, што нібыта ведае ўладальніка гандлёвага пункту, таму букет яму павінны аддаць бясплатна. Пасля адмовы ён раззлаваўся і ўчыніў вэрхалу ў павільёне, параскідваў тавар. На гэтым не спыніўся, дайшоў да месца працы сваёй каханай і ўчыніў пагром ужо там, раскідаў садавіну і зламаў электронныя вагі. Агульная шкода склала 550 рублёў. Мужчыну затрымалі і завялі на яго крымінальную справу. Так званыя героі спецыяльнай вайсковай аперацыі ці новая эліта Расеі, як назваў іх Пуцін, вяртаюцца дадому. У Расеі да пажыццёвага зняволення асудзілі Артёма Бучына. Бучын быў завербаваны на вайну ва ўкраіне з калоніі, дзе мусіў адбываць 20-гадовы тэрмін за згвалтаванне і забойства 23-гадовай медсястры. Калі пасля ранення Бучын прыехаў дадому ў адпачынак, то забіў жонку і 7-гадовую падчарыцу. У момант расправы побач быў ягоны 4-гадовы сын. Пасля здзейсненага Бучын адвёз сына да сваёй бабулі, а сам здаўся паліцыі. Цяпер, напэўна, ізноў чакае магчымасці падпісаць вайсковы кантракт.
Паводле расследавання выдання «Вёрстка», толькі на канец мінулага года зафіксавана не менш за 240 забойстваў, здзейсненых СВАшнікамі, што вярнуліся дадому. Агульная колькасць загінулых ад іхных дзеянняў у самой Расіі больш за 550 чалавек. Сярод іх сама меней 8 дзяцей. Між тым стала вядома пра гібель на вайне ва ўкраіне яшчэ аднаго грамадзяніна Беларусі, які ваяваў на баку Расіі. Гэта 29гадовы нарадзінец Бабруйску Андрэй Мігай. Паводле звестак Белполу, у Беларусі ён меў судзімасць за ўхіленне ад вайсковай службы, аднак пазней усё ж адслужыў у войску. Пасля дэмабілізацыі пераехаў у Расію, дзе працаваў зваршчыкам і стварыў сям'ю. У канцы мінулага года Мігай падпісаў кантракт з расійскай арміяй. Пасля вучэбкі яго накіравалі ў штурмавое падраздзяленне. Ужо сёлета ў сакавіку хлопец знік без звестак падчас спробы штурму ўкраінскіх пазіцыяў. Пазней высветлілася, што яго больш няма. Родныя апазналі Мігая паводле фотаздымкаў целаў забітых штурмавікоў, зробленых іншай групай расійскіх вайскоўцаў. Эвакуяваць цела не ўдалося. На радзіму ў Бабруйск замест Мігая прыехалі толькі вайсковы білет і асабісты жэтон загінулага. Падазраваны ў забойстве польскага вайскоўца ўсё яшчэ хаваецца ў Беларусі. Гэта высветліла польскае выданне РМФ. Гаворка ідзе пра замежніка, які 2 гады таму ля аплоту на мяжы Польшчы з Беларусю смяротна параніў 21гадовага жаўнера Матэуша Сітыка, калі той спрабаваў перашкодзіць мігрантам незаконна трапіць у Польшчу з тэрыторыі Беларусі. Паводле звестак выдання, падчас расследавання ў Польшчы і за яе межамі дапыталі больш за 140 чалавек. Следчыя ведаюць асобу мужчыны, які, мяркуецца, смяротна параніў маладога вайскоўца. Гэта грамадзянін адной з краінаў Паўночнай Афрыкі. Летась у снежні польскі бок адправіў запыт у Беларусь, каб падазраванага арыштавалі і выдалі Польшчы. Дагэтуль афіцыйны Менск не адрэагаваў на запыт. У сувязі з адсутнасцю адказу расследаванне прыпынілі. Беларусь наўрад ці выдасць гэтага мужчыну Польшчы, паведаміла карэспандэнту РМФ крыніца, знаёмая з абставінамі расследавання. Метэаролагі папярэджваюць, што сёлета і ў наступным годзе свет можа сутыкнуцца з самым магутным за апошнія 140 гадоў супер-эль-ніньо. Гэта кліматычная з'ява ўзнікае, калі воды ў экватарыяльнай частцы Ціхага акіяну моцна награваюцца і парушаюць звыклыя паветраныя плыні. Прадстаўніца альянсу «Зялёная Беларусь» Ганна Скрыган тлумачыць, што наступствамі могуць стаць засухі і паводкі, тайфуны і новыя тэмпературныя рэкорды па ўсёй планеце. Асаблівую трывогу выклікае тое, што цяперашні эль-ніньо накладаецца на ўжо разагрэты глобальным пацяпленнем клімат. Для Беларусі гэта можа азначаць часцейшыя хвалі спёкі, веснавыя засухі і рост колькасці экстрэмальных з'яваў надвор'я. Ведаючы пра ўплыў эль-ніньо на сусветны клімат, да наступстваў можна падрыхтавацца, кажа Скрыган. Напрыклад, на выпадак засухі можна мець на дачных участках ёмістасці для збору вады ў перыяд дажджоў. У маштабах жа краіны варта змяняць структуру пасяўных плошчаў, чаргаваць сельскагаспадарчыя культуры. Напрыклад, паводле прагнозаў польскіх спецыялістаў, гідралагічная суша ўдарыць па ўраджаях ягадных культураў. У Польшчы гэта закране найперш вырошчванне дурніцаў і трускалак. Падобнага можна чакаць і ў Беларусі. Кліматолагі мяркуюць, што найбольш адчувальныя наступствы могуць праявіцца на лета. Не пашанцавала вужаку. Сапраўднае сафары ў выкананні бусла выпадкова знялі на Браслаўскіх азёрах. Без каментара. Надвор'е сёння ў Беларусі прыкметна палепшылася. Заўтра ж на паўночным захадзе і захадзе краіны месцамі пройдуць кароткачасовыя дажджы. Вецер будзе ўмераным. Уначы да плюс 17 градусаў, днём да плюс 28. На гэтым развітваюся, сябры, стаўце лайкі, падпісвайцеся на канал. Гэта вельмі важна для прасоўвання аператыўных і незалежных навінаў. Да пабачэння.